Хранічная абструктыўная хвароба лёгкіх, пнеўманія, бранхіяльная астма. Сёння захворванні органаў дыхання сталі частай з'явай. Яны займаюць трэцяе месца ў ліку самых распаўсюджаных хвароб. Медыкі сцвярджаюць, асноўных фактараў рызыкі пульманалагічных захворванняў насельніцтва сёння мноства. Это активное курение, это употребление различных спайсов, это употребление каких-то наркотических средств, это контакт с промышленными так называемыми поллютантами, то есть это какие-то взвеси промышленные газов, различных металлов. Если смотреть по таким болезням, как, например, бронхиальная астма, это в районе 10 тысяч человек, в общем-то, стоит на диспансерном учете. Если смотреть по болезням органов дыхания в разделе хронической обструктивной болезни легких, то это порядка 6-7 тысяч человек. Адзначаецца рост хвароб дыхальных шляхоў і ў дзяцей. Захворванні гэтай сістэмы — адна з самых частых прычын зваротаў бацькоў у паліклінічныя бальнічныя установы, адзначаюць спецыялісты. Первое место среди острых респираторных заболеваний это острые, бывают острые риниты, ларингиты, фарингиты, бронхиты, трахеиты. Ну и более тяжелые заболевания – это альвеолиты, пневмония. Чаще всего, конечно, болеют дети. Это дети младшего возраста, с года до 3. Это связано с тем, что при рождении у детей очень снижен иммунитет. Сярод мноства хвароб дыхальнай сістэмы сухоты працягваюць заставацца распаўсюджаным інфекцыйным захворваннем. Хаця сёння медыкі адзначаюць і станоўчую тэндэнцыю. Захворванні на сухоты знізіліся на 36%, характэрнае зніжэнне смяротнасці. Все это есть результат внедрения в области современных методов диагностики и лечения туберкулеза. Диагностика имеет тенденции к определению модели лекарственной чувствительности и назначению, соответственно, схем лечения препаратами туберкулеза с учетом чувствительности бактерий, возбудителя к данным противотуберкулезным препаратам. У мэтах прафілактыкі і ранняга выяўлення хваробы важна кожны год праходзіць флюораграфічнае абследаванне. Менавіта яно выкарыстоўваецца перш за ўсё для скрынінга сухот, а таксама злаякасных новаўтварэнняў лёгкіх. Юлія Селюк, Аляксандр Сівіцкі, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».